Там нехта ёсць. Гей, выбачайце! Доры! Цяпер моя чарга. Я загадаў нешта цёмнае і таямнічае, невядомую нам рыбу. Калі запытаць у яе дарогу, яна праглыне і з'есць нас! Чаму мужчынам так цяжка дапамогі прасіць? Не час для гэтых гендерных гульняў. Давай пагуляем, хто хоча выжыць у акіяне. Хочаш выбрацца адсюль? Вядома, хачу. Ну і як мы гэта зробім, калі не паспрабуем у спадзеве на лепшае? Доры, не зусім Ды разумееш. кінь ты, даверся мне хоць раз. Добра. Выбачай! Гей, малы! Вітаю! І дзе твае манеры? Прывітайся. Вітаю! Яго сын Бінга! Нема. Нема! Яго забралі ў... Сідней. Сідней! Так, і гэта вельмі, вельмі важна дабрацца туды як мага хутчэй, таму не мог бы ты дапамагчы. Ну давай, малы, не маўчы, не маўчы. Доры, малы гэта я. А вось ён, я не думаю, што малы. Вялікі малы, овелі, кіт. Добра, мо ён разумее па-кітоўску. А, Доры? Што ты робіш? Што ты робіш? Ты гаворыш па-кітоўску? Ты можаш паказаць. Доры, хто ведае, што ты вярзеш? Бачыш, ён паплыў. Вернецца. Ён не вернецца. Ты пакрыўдзіла яго. Можа, іншы дыялект. Доры? Доры, гэта не па-кітоўску. Ты хочаш бы хворы страўнік. А можа, ён гарбаты? Гэта не гарбаты кіт. Так, ты хочаш як Можа, вар'ятка. гучней, га? Не, не трэба. Касатка. Нешта і ў касатку сышла? Гэта не падобна да касаткі. Гэта не падобна ні на што. Ну, добра, раптам ён галодны. Не хвалюйся. Кіты ядуць крыль, а не рыб клоунаў. О, глядзі, крыль!